Адмыслова для сайта Вербай я прыдумаў цыкл невялікіх гайдаў, які называюцца «Як правільна глядзець». І на пачатку я хачу патлумачыць, што гэта значыць, што я маю на ўвазе. Па-першае, галоўная мэта мастацтва – это дастаўляць асалоду. І калі вам падабаецца тое, што вы глядзіце ў тэатры, гэта значыцца, што вы ўсё робіце правільна. І вось якраз у зваротным выпадку, я думаю, вам спатрэбяцца пэўныя гайдлайны, пэўныя правілы, пэўныя моманты, на якія вы можаце звярнуць увагу. І тады, у выпадку, калі у вас сапраўды ёсць гэтая мэта, атрымаць асалоду ад тэатральнага мастацтва. Калі вам спектакль так падабаецца, то вы можаце паглядзець мае развагі і, магчыма, вы адкрыеце нешта новае. І так, як правільна глядзець спектакль тутэйшы? Мне здаецца, што спектакль тутэйшы пераглядзелі, в прынцыпе, амаль усе. Амаль 300 000 праглядаў на YouTube. Тым не менш, раптам хто хоча пераглядзець, на што я хачу звярнуць вашу ўвагу. Аўтарам спектакля ў першую чаргу з'яўляецца Мікалай Пінігін. Трэба усведамляць, што гэта такая пінігінская версія купалаўскай п'есы. Нягледзячы на тое, што п'еса тутэйшая амаль не мае сцэнічнай гісторыі, ну, тут я як бы перабольшую, але самым знакамітым з'яўляецца вось якраз спектакль Пінігіна пачатку 90-х гадоў, і вось ягоная версія, якая з'явілася восені 2020-го. Вядома, гэтыя два спектакля, па-першае, звязаны паміж сабой, і гэта трэба ўсведамляць. І па-другое, мне здаецца, вельмі карысна будзе ўсведамляць то, якім чынам устроены спектаклі Мікалая Пінігіна ў прынцыпе. Мікалай Пінігін, ён вельмі цікава падыходзіць да пастаноўкі любого матэрыяла. Ён ідзе у нейкай ступені не ад вось нейкай такой скразного дзеяння, не сочыць за сюжэтам цалкам. А самае цікавае, што ёсць у спектаклі Пінігіна, гэта яго ўвага да дробязяў, да дэталяў, з вельмі маленькіх вось гэтых дробязных момантаў па вялікім рахунку і выбудоўваецца спектакль. У нас няма такой прывілеі сачыць за творчай лабараторыяй Пінігіна, ягоныя рэпетыцыі амаль не здымаліся, але вось тыя хвіліначкі, якія мне атрымалася пабачыць, паказваюць менавіта вось гэты момант. Напрыклад, звярніце увагу на сцэну там, дзе Мікіта Зносак у выкананні Павла Харончука чытае беларускамоўны верш. Вельмі цікава, рэжысёр адразу дае паспрабаваць самому акцёру, і акцёр знаходзіць інтанацыю, якая, як яму здаецца, абсалютна пасуе вось гэтым купалаўскім радкам. «Беларусь моя старонка, куток цемнаты». Заўважце вось гэтую інтанацыю, якая ідзе ўніз, яна абсалютна натуральная. Тут умешваецца рэжысёр Мікалай Пінігін, які кажа: «Не, ты павінен зрабіць на гэтым радку інтанацыю вверх». Чаму? Таму што Мікіта Зносак нібыта атрымлівае асалоду ад вот гэтай цемнаты і занядбаласці, якая апісваецца ў гэтым вершы. «Беларусь моя старонка, куток цемнаты». Калі пачынаеш звяртаць увагу вось на такія дробязі, ты пачынаеш разумець логіку пабудовы спектакля ў прынцыпе. Такім чынам, спектаклі Пінігіна, яны складаюцца з такіх вось дробных дэталяў,
І вось гэта уважлівае сачэнне за тым, як акцёры глядзяць на адзін аднаго, як яны ацэньваюць учынкі адзін аднаго, як яны інтаніруюць там ці сям. Пінігін будуе свае спектаклі ад знешняга. Гэта знешняе падпарадкавана агульнай логіцы спектакля. Тым не менш, яшчэ важны момант, найбольш удалыя пінігінскія спектаклі, яны пабудаваны на тым, што называецца эпічны прынцып драматургіі. Што гэта значыць? Гэта значыць, што яны складаюцца з адносна самастойных частак. І гэта можа бянтэжыць пры першым знаёмстве, пры доўгім праглядзе. І звычайна людзі, якія глядзяць, яны бянтэжацца на тым, што вось яны, прагледзеўшы пэўны кавалак, ці можна там пераключыць, адысці, зрабіць нейкі перапынак пры праглядзе. Мне здаецца, што абсалютна можна. І вось гэтая скетчавасць, вось гэтая складанне з адзельна асобных сцэн, напрыклад, сцэна з заходнім і ўсходнім вучоным, якая ў спектаклі з'яўляецца сцэнай з рэпарцёрамі, ці сцэна з бальшавіцкім салдатам, ці вось сцэна з 4 вось гэтымі батлеечнымі лялечнымі персанажамі, якія то сыходзяць, то прыходзяць. Яны ўсе, в прынцыпе, могуць разглядацца як такія асобныя скетчы. І што аб'яднае вось гэтыя спектаклі? Звычайна у такім традыцыйным тэатры кажуць пра нейкае адзінства дзеі, якое увасабляецца у развіцці асобнага персанажа ці ў нейкім скразным сюжэце. Для Мікалая Пінігіна, асабліва калі ён робіць спектаклі такой грамадзянскай тэматыкі, грамадзянскай скіраванасці, можна казаць пра тое, што вось сама вось гэта ідэйны пафас яго спектакляў, сама вось гэтая скразная ідэя Беларусі, заціснутай паміж двумя цывілізацыямі, каталіцкай і праваслаўнай, паміж Еўропай і не Еўропай, паміж Германіяй, Польшчай і Расіяй. Беларускасць, якая ўспявае пад гэтым двайным ціскам, для Пінігіна становіцца сваім асноўным. І вельмі цікава, што вось гэта ідэя, яна звычайна здаецца нейкім акцэнтам на пачатку, развіваецца міжволі і абавязкова, калі вы глядзелі іншыя спектаклі, вы згадзіцеся, вось у фінале Пінігін прыдумвае нешта такое узнёсла, пафаснае. Вось гэтая сцэна, яна дазваляе нейкім чынам разрадзіць нашу эмацыйную засяроджанасць самой вось гэтай праблематыкай. Вельмі важна, што тычыцца менавіта спектакля тутэйша, што па сутнасці унутры спектакля Мікалай Пінігін не прыдумляе вось такого фінала спецыяльна для гэтай новай версіі. Мы глядзім, пераглядаем фінал папярэдняй пастаноўкі. Мы глядзім, пераглядаем яе разам з акцёрамі. І тут узнікае вельмі важная інтанацыя менавіта для спектакля тутэйшага. Мне здаецца, гэта вось абсалютная мая версія, і яна мне дапамагае глядзець і пераглядаць тутэйшых, што галоўным персанажам гэтага спектакля з'яўляецца не Янка Здольнік, не Мікіта Зносак, а галоўным персанажам гэтага спектакля становімся мы з вамі. Тое, якім чынам мы будзем паводзіць сябе пасля спектакля, гэта становіцца асноўнай высновай, асноўным фіналам. Фінал гэтага спектакля напішам мы з вамі разам.